Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і працягнем мы гэта рабіць у нашым штотыднёвым рэгулярным эфіры з палітычным аглядальнікам, гісторыкам Александром Фрыдманам. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Спадар Александр, давайте мы безумоўна пачнем, бо як жа ж абысці тэму беларуска-амерыканскіх адносінаў, прызначэнне, чаканне і гэтак далей, але пачнем мы с, ну, па-першае, закліка подписываться ўсіх на телеграм-канал спадара Александра Фрыдмана. Спасылачка ёсць у апісанні гэтага стрыма. Калі гэта для вас бяспечна, калі небяспечна, чытайце без подписки, але не прамінайце сваёй увагай спадара Александра і яго телеграм-канал. Ну і безумоўна, каб не пропускать наши стрымы, подписывайтесь на YouTube канал Еврорадио. Так вось, вы пишете у, ну, дакладней, вы перадаете сэнс артыкула, які і папярэджанне, які робіць аўстрыйскі военный эксперт полковник Маркус Райснер. Так вось, ён, ацэньваючы дзеянні России ва Украине, у той же час звяртае увагі, што праводзіцца інфармацыйна-палітычны такая спроба ўплыву на ЗША і найперш на Дональда Трампа. Россия імкнецца пераканаць яго і яго атачэнне ў тым, што Украина прайграе, а далейшая падтрымка яе абароны бессэнсоўная. То бок, такім чынам Россия спрабуе как бы запалохаць Трампа, ну, ці, скажем так, рассказать Трампу про бессэнсоўнасць падтрымки Украины. Наколькі это спрацоўвае, на ваш погляд? Мне падаецца, што яны спрабуюць гэта зрабіць уже цягам гэтага году, і тут не толькі у дачыненні да Трампа, а раней спрабавалі у дачыненні да адміністрацыі Байдена, і гэты тэзіс ён жа гучыць прыкладна так: што вы тут не рабілі, і расійскія дзяржслужбоўцы, кіраўніцтва России гэта паўтарае, што вы тут не рабілі, якія вы санкцыі не ўводзілі, якая б не была военная дапамога Украіне, што б вы не рабілі, мы ўсё роўна будзем намагацца сваіх мэтаў, мы ўсё роўна гатовыя пайсці далей, і нічога у вас не атрымаецца. Выглядае, дарэчы, так, што гэты тэзіс да амерыканцаў даводзіў і Александр Лукашенко, і даводзіць падчас ягоных контактаў. Ну, прынамсі Саймон Шустер, журналіст выдання Time, ён про гэта і пісаў. Да і Лукашенко сам падкрэсліваў гэта ў інтэрв'ю Шустеру, дзе ён казаў, што вось пакуль можна з Россией дамовіцца, у Путіна ёсць прапановы, а калі ж не дамовіцеся на наших-то умовах, вось тады мы пачнем, вось мы тады можам нарабіць на справу, вось тады мы пачнем ваяваць як трэба. Гэта, дарэчы, і напрыканцы кастрычніка Лукашенко ж паўтараў, калі ён узгадаў Арэшнік, які прыйдзе ў Беларусь у наступным месяцы паводле Лукашэнкі. І вось мы ж з Пуціным можам так і прымяніць той самы Арэшнік. Ці гэта спрацоўвае, цяжка сказаць, ну, пэўны, я б не сказал, што вось яна на 100% спрацоўвае. Не, калі мы паглядзім нават на сённяшнія развагі дзяржсакратара Злучаных Штатаў Рубіо, гэта паказвае, што амерыканцы досыць цвяроза разглядаюць гэтую сітуацыю і не знаходзяцца прынамсі спадар Рубіо не знаходзіцца пад уплывам гэтых наратываў. Але тое, што яны трапляюць у публічную прастору, тое, што яны прысутнічаюць, і тое, што заходнія палітыкі на гэты конт разважаюць і бачыць гэта перад сваімі вачыма, ну, гэта відавочна. Ці гэта стрымлівае пэўным чынам еўрапейцаў і амерыканцаў? Напэўна, так. Калі мы паглядзім усю гэтую гісторыю вайны, пачынаючы, я маю на увазе пасля паўнамаштабнага ўварвання России пасля 24-2, то тое, што рабіў Захад, ён паводзіў сябе вельмі асцярожна, каб не раз'юшваць расійскі бок, з надзеяй, што вось Россия ў пэўны момант палічыць патрэбным спыніцца і вырашыць для сябе, што вось усё, мы спыняемся, мы далей не пойдзем. Як мы бачым, нічога тут так гэта не спрацавала. Яны як імкнуліся ісці далей, так яны і ідуць. А зараз яны імкнуцца прадэманстраваць вось усё. Мы ўжо фактычна перамаглі, нібыта, і мы яшчэ пойдзем далей, пакуль яшчэ можна спыніцца і на наших умовах. Так што гэты наратыў галоўны,
яны будуць яго распаўсюджваць і далей. Я б не сказал, зноў жа падсумоўваючы, я б не сказаў, што ў іх няма поспехаў, але б я б не сказаў бы, што яны на 100% свайго дамагаюцца. І у звязку з гэтым давайте все ж таки, паколькі вы узгадали арэшнік, давайте, может быть, працягнем гэтую гісторыю. Пасля Лукашенко сказаў, что ну вот арэшнік нам трэба, ён тут будзе такая зброя, якой грозіць мы будем там шведу і не толькі шведу, казаў, вот гэтыя всякие там Посейдоны, там яшчэ что-небудзь, ну нам не трэба, что мы их там на нарачы будем тыя Посейдоны запускать. На что выйшаў прадстаўнік МЗС России і сказаў, что захочем, что палічым патрэбным, то ў Беларусі і поставим. Як это выглядае звонку, вот калі паглядзець на эту ситуацию, на эту пікіроўку і асаживанне такое? Ну яны просто сказали так, як яны гэта бачаць, як яны лічаць патрэбным. Гэта і гульня, гэта не гульня Лукашэнкі, гэта расійская гульня, у якой Лукашенко спрабуе дасягнуць сваіх мэтаў. Вось калі мы возьмем там тую ж ядерную зброю альбо арэшнікі, ці зацікаўлены Лукашенко у тым, як яны з'явіліся ў Беларусі? Так, зацікаўлены. Чаму зацікаўлены? Потому что ён лічыць, што праз вось гэтую зброю ён не можа, справа не ў тым, што ён там будзе лепш абаронены альбо не будзе абаронены. Ён лічыць, што гэта падвышае ягонае значэнне, што ён вось становіцца больш сур'ёзным палітыкам, на яго больш будуць звяртаць увагі, і гэта можа яму дапамагчы пры магчымых там перамовах з тымі ж еўрапейцамі альбо амерыканцамі. Ну тут дарэч пытанне цікавае. Можа, калі б не было гэтай гісторыі з ядернай зброяй і з пагрозай таго, што ядерны канфлікт можа пачацца пры ўдзеле Беларусі, прынамсі з тэрыторыі Беларусі, можа і ўвагі амерыканскі бок звяртаў бы менш да Беларусі, чым гэта выглядае сёння. Але зноў жа, гэта такая гіпатэтычная гісторыя. Што Лукашенко відавочна не жадае, ён не жадае ўмешвацца ў канфлікт, ён не жадае, каб распачалася вялікая вайна з удзелам Беларусі альбо на тэрыторыі Беларусі. Для яго уся гэтыя арэшнікі, іншая, іх мэта паўплываць на заходні бок. Гэта частка прапагандысцкай вайны. І тут Лукашенко не хоча асабліва рызыкаваць. Так, пэўныя рызыкі так, але не трэба перабольшваць. А што тычыцца Расіі, то яна паказвае ўсё, што нам патрэбна, ўсё і выкарыстаем. Яны яшчэ раз нагадваюць тое, што мне і без таго падаецца відавочным, што правіла гульні, яны не лукашэнкаўскія, правілы гульні расійскія. Сёння Расія не жадае, каб беларускія войскі ўдзельнічалі ў вайне ва ўкраіне. Сёння Расіі не патрэбна, каб там, не ведаю, ракеты запускаліся па тэрыторыі Беларусі па тэрыторыі Украіны з беларускай тэрыторыі. Ім гэта на дадзены момант не трэба. Сёння яны дазваляюць нават Лукашэнку праводзіць нейкія кансультацыі з амерыканцамі. Напэўна, таму што яны лічаць, што гэта можна выкарыстаць у сваіх мэтах. І сёння яны пастаўляюць тое ў Беларусі і накіроўваюць тую зброю, якая ім патрэбна. Палічыць патрэбным там накіраваць Посейдоны, накіруюць Посейдоны. Палічыць патрэбным выкарыстаць нейкім чынам беларускае войска альбо пачаць ізноў наносіць удары з тэрыторыі Беларусі, яны зробяць гэта. І Лукашенко гэта ведае. Ён імкнецца падкрэсліць сваю самастойнасць. Яму гэта трэба. І для сябе трэба, і для беларускага грамадства яму важна паказваць, што я па-ранейшаму ў хаце гаспадар, што тут яшчэ не Расія. І, канешне, для Захада, што вось я такі самастойны, за мной имее сэнс размаўляць. Але Расія кожны раз, так і нават зараз у публічнай прасторы паказвае, ну так, ты можаш казаць усё, што заўгодна, нас гэта не цікавіць, мы зробім то, што нам патрэбна. І як мы бачым, на жаль, менавіта так усё адбываецца, яны робяць менавіта тое, што ім патрэбна. І вось давайте з гэтага перайдзем і да беларуска-амерыканскіх адносінаў. Амерыканцы вось гэта бачаць, якім чынам гэта ўплывае на ўзровень ці там на атмасферу ці на інтанацыю перамоўнага працэса паміж Мінскам і Вашынгтонам. Вось гэтае указыванне з боку Масквы месца Мінска. Я думаю, што яны ўсё бачаць, яны ўсё разумеюць. Тут можна было б сказаць вельмі проста, но вось глядзіце, каго Трамп робіць сваім спецпрадстаўніком па Беларусі. Джон Коул. Што мы ведаем пра Джона Коула? Гэта дыпламат? Не.
гэта спецыяліст по ўсходняй Еўропе, гэта палітык, не, адказ на абодвы пытанні. Палітычны вопыт у яго прысутнічае, не асабліва няма. Вось чаму ён менавіта ідзе на гэтую пасаду? Ну таму што гэта чалавек адданы Трампу, чалавек, якога Трамп ведае, і галоўнае, чалавек, якому Трамп давярае. У гэтым сэнсе ёсць выразнае падабенства паміж Джонам Коулам і Стывом Віткафам. Тое ж самае, няма палітычнага вопыта, але такое пачуццё ў Трампа, што вось цяжкія, вельмі складаныя пытанні могуць вырашаць менавіта такія людзі, бо іх ёсць вопыт вырашаць сур'ёзныя канфлікты ў якасці там, не ведаю, бізнесменаў альбо адвакатаў. Ну, як мы бачым, Віткаф гэта ўсё ж такі гуляе, так бы мовіць, у іншай лізе. Ён і адказвае за Блізкі ўсход, і адказвае за Расію. Дарэчы, на Блізкім усходзе ў яго ёсць поспехі, на расійскім напрамку поспехаў няма. А Коул гэта такая, ну вось маленькая копія Віткафа, калі дазволіць. І у Коула, у адрозненне ад Віткафа, дарэчы, і поспехі-то ёсць, так ці інакш. Калі паглядзець ввогуле ўсходнееўрапейскі кантэкст, дзе ў Трампа ёсць хаця б нейкія поспехі. Украінскі напрамак, Кіт Келах, ну, пры ўсёй павазе да генерала Келага, нічым пахваліцца яму пакуль няма. Пра Віткафа я толькі што казаў. Застаецца Коул, які адказваў і раней за беларускі напрамак. Ёсць у яго поспехі, так, былі кансультацыі з Лукашэнкам. Лукашенко, напэўна, месаджы перадаваў ад амерыканцаў расіянам, і наадварот, нейкая інфармацыя ад Расіі ішла праз Лукашэнку амерыканцам. Ну і, канешне, ёсць канкрэтныя вынікі. То бок гэтыя кансультацыі прывялі да таго, што былі вызвалены людзі. Людзі апынуліся, беларускія палізняволеныя, якія апынуліся, далёка не ўсе, канешне, але гэтыя людзі б не выйшлі на волю, каб не было гэтых намаганняў амерыканцаў. Так што поспехі ў гэтым сэнсе ёсць. Але амерыканскі бок, гэта ж не толькі Джон Коул, зразумела. Джон Коул гэта чалавек, які у цэнтры ўвагі, які будзе весці перамовы, прабачце. Галоўная фігура у гэтай амерыканскай аперацыі на беларускім напрамку намеснік дзяржсакратара па ўсходняй Еўропе Крыстафер Сміт. І Крыстафер Сміт гэта вопытны чалавек з дыпламатычным вопытам, відаць, так сама з вопытам працы ў цэнтральным разведвачым управленні, то бок гэта яшчэ і чалавек спецслужбаў, і чалавек, які выдатна разумее, з кім ён мае справу. Так што ў гэтым сэнсе нельга так ужо сказаць, што амерыканцаў там працуе каманда дылетантаў. На расійскім напрамку, калі ўзяць Віткафа, так там відавочна, там працуе каманда дылетантаў, і з гэтай камандай расіяне працуюць досыць добра, у іх атрымліваецца ўплываць і маніпуляваць Віткафам. Што тычыцца Лукашэнкі, то яму так не пашанцавала. З Коулам і з Смітам там яму працаваць будзе не так проста. Вось усё гэтае тое, што Лукашенко звычайна распаўсюджвае, вось гэтую лапшу вешаць на вушы Коулу і Сміту будзе досыць цяжка. Якая мэта ў амерыканцаў? Ну, думаю, што мэта максімум, так бы мовіць, але з майго пункта гледжання абсалютна нерэалістычная. Гэта дамагчыся, гэта адцягнуць Лукашэнку як галоўнага партнёра, як галоўнага саюзніка Расіі на дадзены момант, і як партнёра Китая, адцягнуць іх ад Китая і ад Расіі на бок захаду, на бок Злучаных Штатаў. Я думаю, што гэта ілюзія. Гэтага не адбудзецца, і нават калі Лукашенко паспрабаваў сысці свайго вектара прарасійскага і пракітайскага, што чаго не будзе, як мне падаецца, ўсё роўна, то наўрад ці Кітай, асабліва Расія, яму ў гэтым сэнсе дазволілі б якія-небудзь сур'ёзныя крокі зрабіць. Калі не гэта, ну, думаю, што мэты, якія ставяцца кароткатэрмінова і сярэднятэрмінова, гэта і надалей выкарыстанне Лукашэнкі ў якасці канала сувязі паміж Масквой і Вашынгтонам, бо Лукашенко, напэўна, лічыцца чалавекам, які мае прамую камунікацыю з Пуціным і даволі часта можа з Пуціным камунікаваць, і таму выкарыстоўваць такі канал, напэўна, мае сувязь. Мне падаецца, што прызначэнне Коула гаворыць пра тое, што амерыканцы разглядаюць гэты накірунак як досыць перспектыўны, і адначасова, ну, чым яны асабліва рызыкуюць. І зноў жа, надалей выкарыстоўваючы гэты накірунак. Пакуль што яны зрабілі? Ну так, было зроблена некалькі рэверансаў на адрас Лукашэнкі з боку таго ж Трампа. Да, гэтыя санкцыі супраць Белавія,
яны былі адменены, хутчэй там часткова адменены, але ў астатнім амерыканцы пакуль нічога не страцілі, таму чаму ж не спрабаваць працаваць на гэтым накірунку. А далей, што тычыцца палітзнявольных, безумоўна, цэнтральнае гуманітарнае пытанне гэтага трэка, то вызваленне, якое ідзе, гэта дадатковы эфект. Гэта, безумоўна, не галоўная мэта там пры якую-небудзь дэмакратызацыю, лібералізацыю Беларусі, змену ўнутранай палітыкі, мне падаецца, там ввогуле гаворка не ідзе, а вызваленне палітзнявольных гэта такі дадатковы эфект, які дапамагае усталёўваць атмасферу давера. Вось пакуль ты рухаешся і пачынаеш кантактаваць, асабліва ў гэтым выпадку амерыканцы і Лукашенко, даверу няма ўвогуле. Каб гэты давер з'явіўся, каб можна было там далей нешта абмяркоўваць, супрацоўнічаць, пра нейкія здзелкі гаварыць, трэба рабіць крокі, якія вядуць да таго, каб гэты давер усталяваўся. Вось з боку Лукашэнкі для ўсталявання даверу ён выкарыстоўвае пытанне палітзнявольных. Амерыканцы прыехалі, паразмаўлялі, і каб амерыканцам было больш цікава прыязджаць яшчэ раз, палітзнявольныя. Вось забірайце вось гэтую колькасць і гэтак далей. Так што вось на гэтай глебе і ідзе вызваленне, і, канешне, гэта выдатна, што яно ідзе, застаецца толькі спадзявацца, што гэта працягнецца. І ўсё ж такі, вось сапраўды вы звярнулі ўвагу, ну, з аднаго боку афіцыйна надаецца статус Коулу, ну, той статус афіцыйны, які ён, у прынцыпе, і так меў тыя функцыі, якія ён і выконваў на гэтым беларускім накірунку. Ну, але тут как бы такая сітуацыя, што, ну, ёсць ва ўкраіне Кіткела генерал, ёсць у Расіі Вітков, ну, у Беларусі вот будзе таксама свой, таксама так бы мовіць, спецпрадстаўнік з аднаго боку. З другого боку, на што вы сапраўды звярнулі ўвагу, гэта каманда. У адрозненні ад расійскай каманды дылетантаў, у беларуская каманда, якая з Джонам Коулам, прафесіяналаў. І ўсё ж таки тады атрымліваецца, за што Лукашэнку вось такое шчасце? Што ўсё ж таки, чым ён адметны, чым сітуацыя, чым гэта краіна, чым вот чаму, якія мэты ўсё ж такі, што хочуць дасягнуць амерыканцы, аддаючы такую увагу гэтаму рэгіёну, гэтай краіне. Яна сапраўды нарэшце займела ў іх вачах важнае месца і значэнне. Ці вот як это разумець? Мне падаецца, гэта ўсё ж таки трошки інакш. Я пачну адказ вось якраз такі з пытання Віткафа. Віткаф з пункту гледжання Трампа гэта, і нават калі паглядзець вось тое, што Трамп напісаў пра Коула, і тое, што як ён выказваецца пра Віткафа. Віткаф гэта іншае. Віткаф гэта не толькі там як чалавек, якога ён вельмі паважае як прафесіянала. Віткаф гэта яшчэ і асабістыя адносіны. Гэта фактычна, ну, тут не будзе перабольшваннем, гэта сябр Трампа, альбо, можна так сказаць, сябра сям'і Трампа. Гэта чалавек, ну, сапраўды вельмі блізкі, і ў чалавек не толькі ў прафесійным сэнсе, у чалавечым сэнсе блізкі да прэзідэнта Злучаных Штатаў. І таму выбар на карысць Віткафа гэта выбар на чалавека, якога Трамп сапраўды лічыць ідэальнай фігурай для вырашэння вось такіх вельмі цяжкіх задач. Вось. І у Трампа іншыя крытэрыі. Тут не справа ў прафесіяналізме, не справа ў ведах. Як мы бачым, Віткаф робіць памылкі, прычым такія жахлівыя памылкі, вось як гэта было перад сустрэчай Трампа і Пуціна ў Анкориджы. Просто гэта сустрэча ўвогуле адбылася, таму што Віткаф недакладна зразумеў, што яму там казаў Пуцін. Ён ідзе на перамовы з імі без перакладчыка уласнага. Ён асабліва не цікавіцца Украіне. Ён блытаецца ў украінскіх рэгіёнах. Ён пачуў ад Пуціна толькі таму, што пабачыў, вось глядзіце, у Пуціна такія моцныя, вялікія гістарычныя веды. І вось, напэўна, калі Пуцін там нешта кажа, то гэта ўсё зусім сур'ёзна. Трэба сур'ёзна ўспрымаць. Гэта выглядае жахліва на ўзроўні прафесійным, але якасці, якія Трамп назірае ў Віткафа, і перш за ўсё адданасць, такая 100% адданасць, гэта для яго больш важна.
Калі мы паглядзім на Коула, то Коул, канешне, ад бліжэйшага атачэння Трампа, ён уваходзіць у шырокім сэнсе гэтага слова у бліжэйшае атачэнне, а гэта не ўзровень Віткафа. То бок гэта, канешне, куды больш ніжэйшы ўзровень. Тое, што беларускім пытаннем займаецца сапраўды такі прафесіянал, як Крыстафер Сміт, гэта удача для беларускага кантэкста. Гэта сапраўды шанец. Гэта тут можна сказаць, ну вось пашанцавала у гэтым сэнсе, што гэтымі беларускімі пытаннямі займаюцца людзі, якія у гэтым сапраўды ў рэгіёне разумеюць і ведаюць, як гэта працуе. Вось. Што тычыцца прызначэння Коула, то тут можна яшчэ паразважаць, і гэта сапраўды поспех Лукашэнкі, альбо ўсё ж такі поспех Коула. Бо ізноў жа, канешне, на Лукашэнку прыемна, што ёсць такі спецыяльны прадстаўнік па Беларусі, што ў яго ёсць будзе афіцыйная пасада. Гэта, так бы мовіць, уздымае перамовы на новы ўзровень. Но я даже нават готовы, так сказаць, што гэта не столькі быў падарунак Лукашэнку, колькі падарунак Коулу. Вось што Коул, які да апошняга часу працаваў усё ж такі усяго лишь у двукосе памочнікам Келага, зараз ён сам становіцца спецпрадстаўнікоў. Так бы мовіць, гэта хутчэй нават не знак пашаны Лукашэнку, колькі Коулу, каб гэта ўсё ішло на такім больш сур'ёзным узроўні. Наколькі актыўна гэта будзе праводзіцца, гэта пытанне. Мы ж бачым, вось з таго моманту заявы Трампа ўжо прайшоў пэўны час. У мяне, шчыра кажучы, у нядзелю, калі з'явілася гэтае паведамленне ў Truth Social ад Трампа, што вось Коул будзе прызначаны, мне падавалася, што гэта вось справа заўтрашняга, паслязаўтрашняга дня, што ўжо ў пачатку гэтага тыдня Коул будзе ў Беларусі і будуць там весціся перамовы. Лукашенко ж пацвердзіў праз пэўны час, што Коул прыедзе, але сёння ўжо чацвер. Сёння, відавочна, Коул не прыедзе. Сёння, ці будзе гэтая сустрэча заўтра, магчыма будзе, магчыма не будзе, відавочна, там нешта зацягваецца. Там існуюць праблемы, якія не дазваляюць, каб гэтая сустрэча адбылася, бо Коул, зразумела, не паляціць у Беларусь, каб проста паляцець. Гаворачы мовай Марка Рубіо, ягоная сённяшняя заява, час, калі бы проста ішлі сустрэчы дзеля сустрэчаў, як сустрэча Трампа з Пуціним у Анкориджы, гэта скончылася. Сустрэчы будуць толькі тады, калі сапраўды будуць вынікі. Пакуль выглядае так, што сустрэча не адбылася, паколькі выніка пакуль няма. Ці будзе ён, пытанне адкрытае. Як мы бачым, апошнімі днямі нічога такога сур'ёзнага у беларуска-амерыканскіх стасунках не было. Ну там же ж Эйсмонт выйшла і горда заявіла пра 5-6 тэмаў, якія яны гатовыя абмеркаваць з прадстаўніком Трампа. Нам і пра іх не сказалі, но я думаю, Вашынгтону паведамілі пра што гэта за тэмы, і атрымліваецца, Вашынгтону яны не цікавыя, калі Коул не кінуўся тут же купляць квіток да Вільні і там ехаць на Мінск. Я мяркую, што пасля той заявы, якую зрабіў Трамп, а ўсё ж таки ён выказаўся досыць асцярожна і надзвычайна асцярожна нават пра Трампа, калі паглядзець на фармулёўкі пра 50 зняволеных, ён нават выкарыстаў тэрмін закладнікі, тэрмін закладнікі ён выкарыстаў для таго, як бы падняць увагу да гэтай тэмы, і каб не ўзнікала там пытання, што вось раней казаў па 1300 чалавек, 1500 чалавек, цяпер гаворка ідзе пра 50 чалавек. Ён вырашыў, так мовіць, выкарыстаць тэрмін закладнікі, сказаць, што вось гэта не проста гісторыя там вызваліць кагосьці, хто за кратам знаходзіцца. Гаворка ідзе пра закладнікаў. Мы ж разумеем, што ў сённяшнім палітычным кантэксце тэрмін закладнікі, калі выкарыстоўваецца, так гэта прамая адсылка к ізраільскім закладнікам у сектары Газа
і Трамп хоча прадэманстраваць, што вось ён і там людзей вызваліў закладнікаў. Ну і ён працягвае закладнікамі, гэтым разам будуць закладнікі ў Беларусі. Так што я б не перабольшваў значэнне гэтага тэрміна. Гэта не была там нейкая шпілька ў адрас Лукашэнкі, каб Лукашэнку абразіць, паказаць, які гэта дыктатар, іншае. Не. Тым больш, што гэта выглядала досыць дзіўна, калі з аднаго боку высокапаважаны Лукашенко, а тут яшчэ гаворка ідзе пра вызваленне закладнікаў. Для мяне гэта нонсенс. Як Лукашенко можа быць высокапаважаным, калі ў яго ёсць закладнікі? Тут альбо чалавек, які трымае закладнікаў, калі ўжо карыстацца гэтай логікай, не можа лічыцца высокапаважаным. Ну, Трамп, ён як бы да словаў больш спакойна адносіцца, чым я. Ну, гэта яго справа. Дык вось, чаму пра гэтыя 50 чалавек, калі ішла гаворка, ён ж там падкрэсліў, Кол будзе весці перамовы. Звычайна Трамп піша, што мы вызвалім там заўтра, паслязаўтра. А вось такая асцярожная формулёўка, яна паказвае, што там яшчэ далёка не ўсё высветлена, і тое, што Кол не ляціць, напэўна, звязана з тым, што, магчыма, няма яшчэ зялёнага святла, каб вызваліць гэтых 50 чалавек. Мне цяжка сябе ўявіць, што Кол прыедзе ўсё ж такі ў Беларусь, будзе весці перамовы і паедзе там, напэўна, ён паедзе не ў Вашынгтон адразу, а ў Вільнюс, і паедзе з пустымі рукамі. Тут гаворка, тут павінен быць хаця б які-б-небудзь вынік. Там дамовяцца яны па гэтым 5-6, не ведаю, колькі там пытанняў урэшце рэшт будзе, гэта іншае. Галоўнае, каб было выніка выканана хаця б гэта, хаця б былі вызвалены як мінімум 50 чалавек. Я думаю, дарэчы, калі ўжо будуць вызваляць, то менш за 50 не будзе. Нават можа пашанцуе і будзе больш, што Лукашенко зробіць такі вось крок і скажа, не 50, ну хай там будзе 55-60, не ведаю. Тут же пытанне такое, кожная лічба гэта чалавечае жыццё. Таму кожны дадаткова вызвалены чалавек гэта цуд, і гэта толькі можна вітаць. Ну, тое, што Кол па-ранейшаму пакуль не прыехаў у Беларусь, сведчыць пра тое, што прарыва там пакуль няма. Але выбачаюся, спадар Александр, якая праблема Лукашенку скласці спісак з 50 чалавек? Таму што размова-то не ідзе, што мы настойваем на тым, каб быў вызвалены там той-то, там умоўна, там Беляцкі, там ці Знак, там ці Аўтуховіч, ці яшчэ хто-небудзь, ці вярнулі нам Статкевіча. Размова-то просто пра лічбу 50 чалавек. А як там Лукашенко сказаў, каго аддалі, таго яны, гэтыя амерыканцы, і ўзялі. Так што яму з той колькасці нават 1200 афіцыйна прызнаных, а неафіцыйна прызнаных яшчэ колькі людзей, да і проста па палітычных артыкулах хто знаходзіцца і каму ўжо выходзіць, глядзі, праз месяц 6, праблема сабраць 50 чалавек і вызваліць, каб вот нечым дагадаць. Но мы ж не ведаем, каго насамрэч жадаюць амерыканцы пабачыць у гэтым спісе. І калі давайте паглядзім на гэта з пункта гледжання Кола. Кол атрымлівае прызначэнне. Трамп чакае вынікі. Чым больш будзе вядомых людзей у гэтым магчымым спісе 50, тым больш пазітыўных вынікаў адразу з боку Кола. Так што я магу сябе ўявіць, што Кол сапраўды вядзе перамовы і пра вядомых людзей, якія могуць патрапіць у гэты спіс, тым больш, што ён сам падкрэсліваў, калі не памыляюся, гэта было твіт, адказ, не ведаю, я ўжо запамятаўся, шчыра кажучы, на допіс Паўла Латушкі, можа, магу пераблытаць. Ну так ці інакш, Кол жа падкрэсліваў, што ён вядзе перамовы наконт вызвалення Алеся Бяляцкага. І напэўна, гэтае пытанне узнімаецца. Я думаю, што калі гаворка ідзе пра вось такога кшталту
палітвязняў, сапраўды тых палітвязняў, якія вядомыя на захадзе. Калі, напрыклад, той же Бяляцкі выйдзе на волю, альбо Марыя Калеснікава выйдзе на волю, альбо Віктор Бабарыка, про гэта ж будуць пісаць на захадзе, будуць шмат, і гэта менавіта тое, што Трампу патрэбна. Вось, што выйшлі знакамітыя, вядомыя людзі, яны б ніколі не выйшлі без удзелу амерыканцаў. Гэта вось тая камунікацыя, тыя наратывы, якія Трампу патрэбны. А для Лукашэнкі вызваляць вось гэтых людзей, гэта, мне падаецца, заўсёды цяжкае рашэнне. Цяжкае таму, што гэта ягоныя асабістыя ворагі, і цяжкае таму, што ён жадае вось менавіта за такіх палітвязняў атрымаць асабліва шмат. Вось просто так, там, не ведаю, вызваліць Бяляцкага і не атрымаць за гэта нічога з пункту гледжання Лукашэнкі сур'ёзнага, ну гэта был бы не Лукашенко. Як вы слушна яшчэ один момант. Мне падаецца, што вось тая сделка, якая можа зараз адбыцца, вось гэтыя там умоўна кажучы 50 чалавек, Лукашенко хутчэй за ўсё нічога канкрэтнага за гэта не атрымае. Гэта той якраз такі выпадак, як гэта было і, напрыклад, перадапошняя сделка. Там жа Лукашенко людзей вызваляў, але нічога канкрэтнага адразу не атрымліваў. Ён атрымаў там потым другая сделка Белавия. Гэтым разам, думаю, гаворка ідзе з боку Лукашэнкі пра тое, каб паглыбіць кантакты з амерыканцамі, каб паказаць амерыканцам: працягвайце за мной размаўляць, гэта мае сэнс, я карысны і я гатовы інвесціраваць у нашае супрацоўніцтва. То бок мне цяжка уявіць, што вось зараз, хаця я і не выключаю, что значит уявіць? Мне б гэта падаецца алагічным, але я гэтага бы таксама бы на 100% не выключаў бы. Што вось зараз, што будзе вось такая сделка, Лукашенко вызваліць, умоўна кажучы, 50 чалавек, а за гэта амерыканцы зробяць там, адменяць нейкія санкцыі, мне падаецца, хутчэй за ўсё гэтага не будзе. Не гатовыя амерыканцы яшчэ адмаўляцца ад новых санкцый за вызваленне такой, з іх пункта гледжання, невялікай колькасці. Мне так падаецца. Паглядзім, як будзе. Ну так, але як вы слушна таксама написали у сябе у телеграм-канале і здаецца у сваёй калонцы, что Лукашенко так кажа про вялікую сделку, якую вот ён готовы тут і зараз с амерыканцамі абмеркаваць і заключыць, і Трампу хочется вот нешта такое тут і цяпер грандыёзнае, але насамрэч Лукашенко так хоча зацягваць перамовы і зацягвае перамовы, і яму лепш часткова такія шмат маленькіх сделак, чым одна тут і цяпер вялікая. Да, так, насамрэч, калі паглядзець на гісторыі, звязаныя з вызваленнем палітвязняў, калі вось ішлі у іншых кантэкстах, Румынія, ГДР у сацыялістычныя часы, калі ішлі перамовы на гэты конт, то рэжымам было заўсёды больш выгадна даць меншую колькасць, шмат сделак, меншая колькасць, і кожны раз за гэта нешта атрымліваць. Урэшце рэшт можаш атрымаць куды больш, чым спадзяваўся адразу. Больш, чым, напрыклад, там тая ж одна вялікая сделка. А калі паглядзець на Лукашенку і на ягоную рыторыку, дык гаворка пра вялікую сделку то скончылася. Гэта было ў мінулым месяцы, сапраўды, у пэўным кантэксце, калі гаворка ішла з амерыканскага боку, што яны паставяць тамагаўкі ў краіне, што яны ўзмацняць санкцыі супраць Расіі. Вось у гэтым кантэксце ж ішла гаворка пра вялікую сделку. Мне падаецца, што Лукашенко ў той момант лічыў, што вось зараз можа акно магчымасцяў зачыніцца. Амерыканцы сапраўды могуць пайсці на пагаршэнне стасункаў з Расіяй. Сітуацыя можа абвастрыцца, а калі усе кансультацыі паміж Мінскам і Вашынгтонам цалкам, з майго пункта гледжання, залежаць ад стану стасункаў паміж Расіяй і Злучанымі Штатамі, то бок Лукашенко, напэўна, спужаўся, што вось зараз можа адбыцца разрыў паміж Масквой і Вашынгтонам, і тады амерыканцы страцяць цікавасць да яго, страцяць цікавасць да нейкага каналу сувязі з Масквой, і ўсё, што ён мог бы атрымаць, у рэшце рэшт, ён можа не атрымаць. І таму, магчыма, ён і
пачаў казаць там про вялікую сделку, что там мы можем гэта зрабіць зараз і гэтак далей. Что было далей? Далей была сустрэч, далей была размова Путина і Трампа, тэлефонная размова і нават гаворка про магчымую сустрэчу ў Будапешце. Як вядома, нічога з гэтага не адбылось. Так ці інакш, была, напэўна, не вельмі ўдалая сустрэча Зеленскага і Трампа, тамагаўкі не атрымала. Так, уведзены супраць у России, і гэта новае зрыва пагаршэння стасункаў фундаментальнага паміж Вашынгтонам і Масквой пакуль не адбылося. Лукашенко гэта ўсё ўбачыў і напэўна для сябе вырашыў, ну не ўсё так дрэнна, не разрываюць яны адносіны, наадварот, можа яны і праяўляюць далей цікавасць для мяне. Ну дык навошта мне праводзіць з імі зараз вялікую сделку, тым больш калі я пайду зараз з імі на вялікую сделку на фоне вось усё ж таки пагаршэння стасункаў паміж Москвой и Вашингтоном. Ну як Москва будет это разглядать? Ці могу я себе дозволить, як союзник Москвы, пойти на такі крок? Напэўна, не. Ну, таму Лукашенко, відаць, і вярнуўся да той тактыкі вось невялікіх, але ўсё ж таки крокаў у накірунку да амерыканцаў. Ну, вось таму ідзе гэтая лічба 50 чалавек. Это ж нават менш, чым тая колькасць, якая была выпушчана апошнім разам. Браніслав Новак, відаць, подключыўся не ад пачатку до нашага стрыма, але вот задае пытанне праз донат, тое пытанне, на якое в прынцыпе спадар Александр ужо адказваў. Ну то есть не тое, что на пытанне адказваў, але выказваў сваё бачанне. Браніслав пытаецца, які шанец адарваць Лукашенку ад Москвы? Трамп бы Путина выйграў адразу, адарваўшы саюзніка і паралельна дапамагаючы Украіне. Ну вось спадар Александр на пачатку размовы акурат такі казаў про тое, что можа быць такі план максімум у ЗША і ёсць у тым, каб падарваць Лукашенку ад Путина, Беларусь ад России. Але ось Александр сказаў, что ён вельмі скептычна ставіцца да такой магчымасці того, что так здарыцца. Калі паглядзець на тое, что амерыканцы што робіць адміністрацыя Трампа з самага пачатку гэтага году, но яны ж рабілі тое ж самае з Россией. Ну, разлік быў відавочны, што прапанаваць России вельмі прыгожыя прывабныя рэчы, тым самым прымусіць Россию скончыць гэтую вайну, такі абсолютно не то, што прымусіць, абсолютно рацыянальны падыход, які, дарэчы, напэўна, у Злучаных Штатах так і не зразумелі, чаму Путін ад гэтага адмаўляецца, што вось тебе война ідзе не вельмі добра, назовем гэта так дыпламатычна. Як і Трамп кажа, я выкарыстоўваю мову Трампа, ты не дасягаеш поспехаў. Ты можаш, канешне, ваяваць далей, но лепш не стане, чым зараз. Ну, прасоўваешься ты, добра, але прасоўваешься якім коштам? Что гэта азначае для той же Российской Федерации? И вось мы прыходзім до цябе і кажам, вось цябе былі такія патрабаванні, не хочаш, каб Украина ўвайшла ў НАТО, добра, здымаем гэтыя патрабаванні, Украина не ўваходзіць у НАТО. Вось. Мы цябе прапаноўваем зняць пэўныя санкцыі. Яны ж нават прапаноўвалі России прызнаць Крым часткай Российской Федерации. Іншае. Там распавядалі пра магчымасці супрацоўніцтва ў Арктыцы, там і іншыя сумесныя праекты. З пункта гледжання Трампа, ну, вельмі добрыя умовы, якія былі прапанаваны России. А які адказ? Адказ такі звычайны, як быў у часы Андрэя Грамыка, якому вельмі падабалася, размаўляючы з заходнімі дыпламатамі, калі яны пыталіся, імкнуліся яму патлумачыць сваю пазіцыю, кампрамісны нейкі варыянт, ад Грамыкі заўсёды ішоў адказ, прычым адным словам, не, і на гэтым усё скончана. Не, нам гэта не падыходзіць. Вось гэтую амерыканскую пазіцыю, дарэчы, не так давно вельмі добра патлумачыў гэтае расчараванне, патлумачыў былы канцлер Аўстрыі Себастьян Курц, які, дарэчы, яго вельмі добрыя кантакты ў Вашынгтоне па-ранейшаму і добрыя стасункі з Трампом. І вось у адным з інтэрв'ю апошніх, які я чуў ад Курца, ему было зададзена гэтае пытанне, ну як Трамп гэта разглядае? І ён кажа, ну Трамп гэта не разумее.
і я не разумею гэта. У Курца таксама ёсць свая гісторыя стасункаў з Пуціным і вельмі добрых асабістых адносінаў з Пуціным. Ён кажа, што я вось Пуціна не разумею. Яму прапанавалі такія рэчы, пра якія ён мог бы з пункта гледжання Курца толькі марыць. А ён адмаўляецца. Ідзе ў гэтай вайне далей і паказвае, што для яго гэтая вайна, яна больш важная, чым стасункі са Злучанымі Штатамі. То бок сёння ўжо зразумела, што гэта ідэя нейкім чынам паслабіць кітайскі ўплыў на Расію, перацягнуць Расію на амерыканскі бок, гэта, мякка кажучы, не спрацоўвае. Тым не менш, такія спробы былі. Што тычыцца Лукашэнкі, калі ты падыходзіш да гэтага абсалютна тэарэтычна і кажаш, вось рацыянальна мы можам гэтаму Лукашэнку прапанаваць гэта і гэта. І гэта так прыгожа. І можа ён будзе рабіць адпаведныя крокі ў нашым напрамку. Но тут не ўлічваецца тое, што Лукашенко быў, ёсць і застанецца дыктатарам, для якога захаванне ўлады з'яўляецца галоўным. І ментальна яму Расія і Кітай, гэтыя рэжымы там, гэта яны яму куды больш блізкія. І ён застанецца на гэтым баку, бо там ён і Маскве, і Пекіну давярае у прынцыпе прынцыпова куды больш, чым амерыканцам. І ў яго яшчэ ёсць і уласны палітычны вопыт. Лукашенко ж сачыў за лёсам тых дыктатараў, якія з захаду паверылі, якія адмовіліся ад свайго курса, якія пайшлі так ці інакш на супрацоўніцтва з заходнімі краінамі. І як яны скончылі? Як скончыў Муамар Каддафі, вядома, лёс Слабадана Мілошавіча таксама вядома. Нават зараз вось мы назіраем над вельмі цікавым прыкладам у Венесуэле. У пачатку году крокі насустрач Злучаным Штатам рабіў нават прэзідэнт Мадура. І спачатку ўсё там развівалася нядрэнна, ён і людзей выпускаў і абяцаў амерыканцам, што будзе змагацца з наркатрафікам. Іх быў гатовы прыняць тых людзей, якіх высылалі за Злучаных Штатаў, там крымінальнікаў і не толькі крымінальнікаў, дарэчы. Усё ішло больш-менш. А што мы бачым зараз? А зараз Злучаныя Штаты кажуць, не, гэты Мадура нам не падабаецца і ўвогуле нічога з ім добрага не будзе, трэба яго, я думаю, как казаў Трамп, што хутка яго ўвогуле не будзе ва ўладзе. Канешне, магчымасцям там абрынуць рэжым Мадура ў Злучаных Штатаў куды больш, чым абрынуць рэжым Лукашэнкі. І зразумела, што гэта не тая сітуацыя, якая там на 100% падобна. Не, канешне, не. Але тое, што амерыканцы ў стане сур'ёзна ускладніць жыццё рэжыма Лукашэнкі, гэта факт. І Лукашенко пра гэта дакладна ведае. І я думаю, што недавер па адносінах да амерыканцаў ён застаецца. Так што калі выбіраць, Лукашенко ніколі не зробіць выбар на карысць Злучаных Штатаў. Ён застанецца з Расіі, тым больш, што ён дакладна ведае, што амерыканцы далёка, а Расія блізка. І крокі у напрамку амерыканскім напрамку, за іх можна вельмі хутка і вельмі непрыемна атрымаць ад Расіі. Ён гэта разумее. Так, і хоць там у амерыканцаў ёсць тамагаўкі, зато у Пуціна ёсць навічок, і што хутчэй даляціць да рэзідэнцыі яшчэ невядома. На завяршэнне, гаспадар Александр, не магу просто не ўзгадаць гэтую тэму па сітуацыі на беларуска-літоўскай мяжы. Дакладней, вось сённяшнія навіны. З аднаго боку выходзіць прэм'ер-міністрка Літвы Ругінене і кажа пра тое, што дзякуе Польшчы за тое, што тая падтрымала рашэнне Літвы закрыць мяжу, і кажа, калі сітуацыя не зменіцца, калі вось гэтыя правакацыі і шантаж палітычны з боку Беларусі працягнецца, то Латвія і Эстонія таксама далучацца і падтрымаюць Літву у яе супрацьдзеянні вось гэтых пагрозам, якія ідуць з боку Беларусі. Праўда, не ўдакладняе, якім чынам яны далучацца і чым гэта будзе выражацца, але сам факт. Следам выходзіць міністр унутраных спраў Літвы Кондратович, які расказвае, па-першае, пра тое, што будзе нейкая тэхнічная сустрэча літоўскага і беларускага боку, і кажа, размова ідзе
про злачынную дзейнасць, кантрабанду. Тут няма ніякай палітыкі. Нам трэба разабрацца ў сітуацыі, каб наша паветраная прастора была абароненая, каб не было пагроз нашай грамадзянскай авіяцыі і грамадскай бяспецы. То бок што адбываецца? Прэм'ер-міністрка кажа пра палітычныя чыннікі, тут кажа міністр унутраных спраў, што ніякай палітыкі няма, звычайнае злачынства і кантрабанда. Ну нейкія вот карацей кажучы, чаго чакаць? Ці заўтра адкрыецца мяжа, ці не адкрыецца і да Новага года? Якая будзе ўзровень эскалацыі? Тут у пэўным сэнсе розныя пазіцыі, але ж яны сябе дапаўняюць. То бок з пункту гледжання прэм'ер-міністркі гэта сігнал, што калі не дамовімся, калі там рэжым Лукашэнкі будзе працягваць так, як ён рабіў, то і могуць узнікнуць праблемы на іншым напрамку, напрыклад, на беларуска-латвійскай мяжы. Хаця ізноў жа гэта пакуль хутчэй словы, бо у той жа Латвіі яны ж уважліва назіраюць за вопытам Літвы, і трэба тут сказаць, што гэтае рашэнне, як яно прымалася, а галоўна не толькі як яно прымалася, а наколькі як яно рэалізоўвалася, ну скажем так, з літоўскага боку вельмі непрафесійна і непрадумана. То бок яны не пралічылі гэтую сітуацыю, не зразумелі альбо не пажадалі зразумець, з кім яны маюць справу і на што гатовы ісці Лукашенко. Што тычыцца заявы кіраўніка МЗС, ну яна такая досыць канструктыўная заява, што вось давайте паговорым, паспрабуем, можа вырашым гэтыя праблемы. Пытанне, якое для мяне застаецца ў гэтым беларуска-літоўскім кантэксце, гэта роля Расійскай Федэрацыі. Вось я бы разглядаў усё ж такі гэтую гісторыю з метазондамі не толькі вось як гісторыю кантрабандысцкую, хаця магчыма яна і ёсць у тым ліку кантрабандысцкая, але ўсё ж такі, ну калі сур'ёзна пра гэта на гэта глядзець, калі б беларускія ўлады жадалі гэта спыніць, яны б спынілі бы гэта вельмі хутка. Яны не жадаюць гэта спыняць, альбо не пажадалі спыніць гэта ў пэўны момант, альбо і самі актыўна ў гэтым удзельнічаюць. Акрамя таго, тут трэба ўзняць пытанне пра тое, магчыма, гэта частка расійскай аперацыі па дэстабілізацыі сітуацыі ў Еўропе. І гэта трэба разглядаць у кантэксце тых зондаў, тых дронаў, прабачце, якія назіраюцца ў Еўропе, парушэнне паветранай прасторы той же Эстоніі, тое, што мы бачылі, і іншых краінаў. Магчыма, гэта частка гэтай вялікай аперацыі, у якой Лукашенко адказвае за пэўны ўчастак працы. Магчыма, гэта ягоная ініцыятыва, што ён проста вырашыў для сябе далучыцца. Магчыма, і гэта я б тоже, в прынцыпе, не выключаў бы, што гэта ягоная у пэўным сэнсе самастойная гульня. Ну, хутчэй за ўсё, калі самастойная гульня, дык усё ж такі, прынамсі, узгодненая з Расійскай Федэрацыяй. Зараз пытанне ў тым, ці гатовыя бакі дайсці нейкі кампраміс і адмовіцца ад эскалацыі. Тут у гэтым кантэксце, канешне, амерыканцы адыгрываюць важную ролю. Без урэгулявання стасункаў паміж Мінскам і Вільнюсам наўрад ці магчыма хаця б нейкія новыя здзелкі паміж Злучанымі Штатамі і Беларусю, хаця б таму, што Літва у гэтых здзелках забяспечвае лагістыку. Гэта ж усё ідзе праз літоўскую мяжу. Ну, мне тут могуць сказаць, ну добра, рабілі раней праз літоўскую мяжу, зараз можна зрабіць праз латвійскую мяжу, альбо праз польскую мяжу. Канешне, тэарэтычна гэта магчыма зрабіць, але вось такі крок, каб амерыканцы гэта зрабілі, і тым бокам, і тым самым, ну, Літва не атрымала ад іх падтрымкі, гэта быў бы досыць такі непрыемны крок у адносінах да саюзніка. І рабіць гэта, ну, вялікага сэнсу амерыканцам няма. Магчыма, візіт Коула не адбыўся яшчэ і таму, што пакуль паміж Беларусю і Літвой застаюцца гэтыя супярэчнасці, і бакі не знайшлі кампраміс. Я мяркую, што кампраміс усё ж такі будзе знойдзены, гісторыя з метазондамі спыніцца, прынамсі на пэўны час, пасля гэтага будзе адчынена мяжа літоўска-беларуская, і тыя фуры, тыя грузы, якія засталіся на беларускім баку, яны
патрапяць у Літву. Я тут у гэтым выпадку настроены хутчэй аптымістычна, паколькі не бачу не з літоўскага, не з беларускага боку жадання ісці да эскалацыі. Хутчэй тут ідзе пошук такога выйсця, пры якім і той і іншы бок захаваюць свой твар. Але не трэба выключаць, што ў гэтую гісторыю можа ў любы момант умяшацца Расійская Федэрацыя, і гэта будзе хутчэй тады садзейнічаць эскалацыі. Мы ж не ведаем, якія тут планы ў Расіі канкрэтна бліжэйшым часам на еўрапейскім напрамку. Но ізноў жа, ці будзе паляпшэнне сітуацыі трывалым, думаю, што не будзе. Просто на пэўны час можа наступіць пэўнае зацішша, сітуацыя стане больш спакойнай, а потым будзе нешта новае. Будуць не метэазонды, нешта іншае прыдумаць, дроны і гэтак далей. Да, хутчэй за ўсё так яно і будзе, бо мы гэта ўжо праходзілі. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Яшчэ раз нагадываю пра тэлеграм-канал спадара Александра Фрыдмана. Чытаю рэгулярна сам і вам тое ж самае раю рабіць. З падпіскай, калі для вас гэта бяспечна, без падпіскі, калі небяспечна, але абавязкова чытайце. Ну і абавязкова подписывайтеся на наш YouTube канал, каб не прапускаць нашыя сустрэчы са спадаром Александром, якія адбываюцца па плаваючаму графіку, але тым не менш рэгулярна раз на тыдзень. Дзякуй вялікі, да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.